Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і адразу вось так вось плаўна перайшоўшы з дэбатнай пляцоўкі на пляцоўку экспертна-аналітычную, з намі прадстаўніца па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета, экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, магістарка эканомікі Аліса Рыжыченко. Прывітанне, спадарыня Аліса. І зноў усім прывітанне. Ну, я ўжо не ўзгадываў, што вы чаліне спісу еўрапейскі выбар, таму што толькі што пра гэта цэлыя вось дэбаты гаварылі, тым не менш першыя каменты, якія ёсць, яны пачынаюцца віншаваннямі. Віншую Алісу Рыжыченко з перамогай у дэбатах, піша за МТС. Дзякую усім. Далучаюся да віншаванняў, я тут нават не ведаю, віншаваць рэжым Лукашэнкі, ці не віншаваць, ці віншаваць Еўразвяз, які нарэшце здолеў пераадолець вета, якое было накладзена Орбанам у свой час, і ўсё ж таки вось гэты 20-ы пакет санкцый быў канчаткова ухвалены. Лічыцца, што ён супраць Расіі, але у гэты пакет санкцый пад яго пад дзеянні гэтых там пэўных артыкулаў абмежаванняў трапляе і Беларусь. Што вядома пра гэтыя санкцыі? Што канкрэтна па Беларусі? Што там, якім чынам яны закранаюцца? Ну так, прынялі 20-й пакет санкцыю, і на першы погляд ён выглядае моцна, але гэта толькі на першы погляд. На жаль, Еўразвяз был павінен пайсці на саступкі, таму што была крытычная сітуацыя і з Украінай, таму што Венгрыя і Славакія блакавалі крэдыт для Украіны 90 мільярдаў, і, наколькі я разумею, гэта былі умовы, каб Будапешт і Браціслава узгаднілі гэты крэдыт, каб з гэтага пакета 20-го пакета санкцый был выдалены пункт пра забарону, поўную забарону на транспартыроўку расійскай нафты. Таму на сённяшні дзень у гэты спіс увайшло 54 ці 57, не памятаю, прадпрыемстваў, таксама гэта датычыцца і беларускіх прадпрыемстваў, і расійскіх, якія удзельнічаюць у ВПК. Гэта датычыцца 120 фізічных асобаў, і гэта датычыцца да не самой транспартыроўкі, а да аказання паслуг па транспартыроўкі. Гэта і страхавыя паслугі, і гэтак далей. Але таксама гэта перакладзена на плечы G7. Таму, то есть, як яно будзе працаваць пры Трампе, ну, хутчэй за ўсё гэта не будзе працаваць. Тым больш зараз, што датычыцца Беларусі, гэта 20-й пакет санкцый, і тое, што Украіна пачала падаваць нафту праз дружбу, гэта стварае умовы, калі Лукашенко будзе атрымліваць дадатковыя грошы, таму што гэта валютная выручка, якая паступае ад транзітных плацяжэй і таксама ад мытных плацяжэй, калі ідзе гэтая нафта. Больш таго, Лукашенко у гэтым зарабляе грошы, і ён таксама зарабляе на тым, што ён атрымлівае сыравіну, нафту, у данным выпадку ад Расіі, па коштах ніжэй за міравыя кошты. І, то есть, мы не ведаем, якія там кошты, але мы ведаем, што ёсць дамоўленасці, і Лукашенко кожны год ездзіць к Пуціну, каб гэтыя дамоўленасці былі, і насамрэч ён атрымлівае гэту нафту з нейкім дысконтам, які дадаецца да дысконта, што расійская нафта і так таргуецца з дысконтам па адносінам к бренду. І вось ён атрымлівае гэтую фактычна, ён атрымлівае танней сыравіну, нафту, перапрацоўвае яе ў нафтапрадукты і прадае нафтапрадукты па міравым
коштам, якія зараз вельмі ўзраслі, і гэта звязана з тым, што адбываецца ў армудскім пратоке, тое, што ён заблакаваны, тое, што каля 20% нафты ідзе праз гэты армудскі праліў, і перамір'я вроде яно ёсць, і Трамп таксама працягнуў гэтае перамір'я, але незразумела да якога моманту, калі там Іран нешта прапануе, адкажацца ад нейкай ядравай праграмы, ці будзе гэта ці не, хутчэй за ўсё не. І учора была падоўжана гэтае перамір'я, але учора таксама былі бамбёжкі там гэтых суднаў, якія ідуць праз гэты армудскі праліў. То бок высокія кошты на лагістыку, на транспартыроўку нафты, высокія кошты на страхаванне гэтых грузаў, яны павышаюць кошты на ўсё у свеце фактычна, таму што акрамя нафты таксама там ідзе вялікая колькасць угнаенняў праз армудскі праліў. І гэта паўплывае на кошты на харчовыя прадукты. І з аднаго боку Лукашенко выйгрывае ад таго, што ён атрымлівае танную нафту і прадае нафтапрадукты даражэй, у яго павялічваецца маржа, але з іншага боку ён транспартуе шмат якіх нафтапрадуктаў праз Арабскія Эміраты, і там толькі адзін порт ёсць, які не ўваходзіць у армудскі праліў, і карыстацца ім можна, але таксама кошты на гэтую транспартыроўку растуць, то есть з'ядаюць маржу, тую, якую можа ён атрымаць патэнцыйна. Але таксама ёсць і выйгрыш у тым, што Расія зараз атрымлівае шмат грошай за нафту, якую яна прадае, таму што попыт на яе павялічваецца, і гэта такія працэсы, якія будуць адбывацца, не гледзячы ні на якія санкцыі, таму што мы зараз бачым, што адбываецца. Напрыклад, авіаперавозчык Люфтганза адмяніла 20 000 рэйсаў на летнія месяцы, таму што не хапае паліва. Спадарня Аліса, давайте я, может быть, по ходу трошечку вас буду там перебивать, каб вы удакладнілі, тому что я чуў анализы, вось у нас, скажем, на мінулым тыдні Андрей Махоўскі таксама тут у студыі эканамічны аглядальнік выступаў, і ён как бы казаў, што нягледзячы на вось тое, што кошты на нафту выраслі, праблемы с этой армудскай пратокай і ўсё астатняе, але Россия на гэтых павышаных коштах ўсё адно зарабіць не зможа. Ну і адпаведна Беларусь не зможа, бо ўсё адно ёсць там праблемы, пачынаючы з таго, што Украіна знішчае ўсе это і нафтаперапрацоўчыя заводы, і там нейкую інфраструктуру, і лагістыка даражэй, і ўсё вот гэта. Ну і как бы вот ўсё ж таки, як выглядае гэта сітуацыя? Падскочылі нафта, кошт на нафту, Уралс, тым больш гэты расійскі, і будзе расці хутчэй за ўсё, але здолеюць, атрымаюць яны такія добрыя прыбыткі, ці ўсё ж таки розныя іншыя там лагістыка і ўсё астатняе, неабходнасць аднаўляць тыя разбомбленыя нафтаперапрацоўчыя заводы, трасы і ўсё астатняе, з'есць гэты прыбытак? Ну, слухайце, канешне, яны будуць зарабляць, таму што кошты на нафту перш за ўсё павялічыліся амаль на 50%, даже болей, у параўнанні з апошнім годам, і таксама знішылась вот гэты дысконт, таму што раней быў дысконт і па 20 і па 30 даляраў, а зараз ён 2-3 даляры гэты дысконт. Таму, канешне, Расія будзе зарабляць грошы. Іншае пытанне, ці хопіць для Расіі гэтых грошай, каб пакрыць іх дэфіцыты. Таму што ўжо сёння за першы квартал яны ісчырпалі свой дэфіцыт, які яны прадуглядалі
прадугледжвалі на поўны год 2026. Таму тут пытанне, ці хопіць гэтых грошай, каб пакрыць гэты дэфіцыт. Вось у чым пытанне, але так яны будуць зарабляць. І насамрэч, калі зараз ідзе шмат гаворак пра тое, што будаўніцтва дарог ці нейкіх лагерэй на мяжы з Украіны ў Беларусі адбываецца. Мабыць, Расія готовіцца да наступнага, каб адкрыць другі фронт са стороны Беларусі. Куды пойдуць гэтыя грошы? Яны пойдуць на нарошчванне прамысловай сілы ВПК. А беларускія прамысловыя прадпрыемствы працуюць на расійскі ВПК. То бок яны таксама будуць атрымліваць гэтыя грошы у выглядзе заказаў ад абароннага комплексу Расіі. Іншая справа ў тым, што у гэтым усім зарабляе Лукашенко, але беларускі спажывец плаціць больш, таму што гэты энергетычны крызіс, ён паўплывае, як я ўжо казала, на кошты у першую чаргу на паліва, і гэта датычыцца харчовых тавараў, прадуктаў пітання. І то бок тое, што ідзе імпартнае ў Беларусь, яно кладзецца, павышаныя гэтыя кошты, яны пераходзяць на плечы беларускіх спажыўцоў. А Лукашенко зарабляе больш. Вось у чым праблема, на жаль. Калі вярнуцца да вось гэтага 20-го пакета, пра хто зарабляе больш і хто выдаткоўвае больш, усё ж такі ударыць гэты пакет па эканоміцы беларускай. І калі ударыць, то хто ад гэтага пацерпіць? Нейкім чынам ўсё ж такі скароцяцца магчымасці зарабляць у рэжыма, ці гэта, як звычайна, ляжа на плечы шараговых беларусаў? Слухайце, там яшчэ у 20-м пакеце санкцый упершыню былі уведзены ў санкцыйны спіс шмат якіх нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў Расіі і таксама нафтаздабываючых заводаў, прадпрыемстваў. І вось гэта таксама вельмі важны фактар, таму што гэтыя даходы ідуць у бюджэт Расійскай Федэрацыі. Ці датычыцца гэта Беларусі? Так, конечно, гэта датычыцца Беларусі, тым больш там ёсць і беларускія прадпрыемствы ў гэтым спісе, якія працуюць на ВПК. Але гэта не паўплывае так моцна, каб яно магло паўплываць на ВПК, калі б былі ўведзеныя санкцыі, якія прадугледжвалі тое, як, напрыклад, забарона транспартыроўкі расійскай нафты наогул. Таму што ўсё, што Беларусь экспартуе, гэта экспартуецца праз расійскія парты. І тым больш зараз гэта перадана на рашэнне G7, ну і мы ведаем, што наўрад ли гэта будзе вырашана, таму што Трамп вырашыць інакш, хутчэй за ўсё. Калі б была забарона на транспартоўку усіх грузаў з расійскіх партоў, ці забарона на страхаванне, на паслугі на ўсе расійскія парты і судна, якія абслугоўваюць гэтыя парты, таксама не толькі на расійскі. Вот гэта працавала лепш. Але на сённяшні дзень так ёсць яшчэ шмат дзірак, якія дапамагаюць абыходзіць гэтыя санкцыі. На жаль. Вернемся да пытання нафты. Вы пазначылі пра вот как бы як тэму абмеркаваць гэта транзіт нафты праз Беларусь. Мы гаворым вось менавіта пра вось гэтую што пачалася транспарціроўка нафты па нафтаправоду Дружба, ці яшчэ ёсць нейкія такія магчымасці? Нет, я якраз гаварыла менавіта пра гэта, таму што Белнафтахім пачаў пампаваць гэтую нафту праз Беларусь і атрымлівае грошы за транзіт і атрымлівае грошы за мэтавыя паборы. І тут пытанне, ці будзе нарошчвацца гэты транзіт. Таму што зараз гэтая нафта ідзе ў Будапешт і Браціславу, і ці будзе гэта потым прымальным
для іншых краін еўразвяза, калі, напрыклад, будзе пагаршацца энергетычны крызіс у Армунскім праліве, калі не будзе вырашацца гэтыя праблемы, будзе расці попыт на нафту, але пры гэтым няма будзе прапаноў гэтай нафты на рынке, то есть яно будзе скарачацца. Таму хутчэй за ўсё, а еўрапейская эканоміка, яна болей залежыць, напрыклад, чым іншыя эканомікі ад нафты, ад нафты і газа. І таму ці не адкрыецца гэты транзіт праз Беларусь яшчэ для іншых краінаў еўразвяза. Вось у чым пытанне. І таму так гэта паўплывае на тое, што Лукашенко, гэта дапамагае Лукашэнкі зарабляць на гэтым грошы і ўкладаць, інвеставаць гэтыя грошы не толькі ў свае кішэні, але і ў ВПК расійскі. І тут вялікая, з аднаго боку, вялікая пагроза для еўразвязу, пытанне бяспекі прамое, а з іншага боку гэта пытанне эканамічнай стабільнасці ў еўразвязе, таму што яны насамрэч залежаць ад энергарэсурсаў. Ну, вось мы акурат таки вяртаемся ізноўку да гэтай тэмы, што спачатку паўнамаштабнай вайны з 22-го года, ну хтосьці раней, хтосьці пазней, але пачалі разумець, што трэба адмаўляцца ад расійскіх энерганосьбітаў і з такіх пункту гледжання, каб не карміць расійскую эканоміку, ну і з пункту гледжання как бы энергетычнай залежнасці ад Расіі, каб не было. Але зараз такая сітуацыя, што как бы скажуць, ну а што рабіць? Трэба вяртаць расійскія энерганосьбіты, ну как бы спажываць, бо іншага варыянта няма. Так выглядае? Не, іншы варыянт ёсць. Вяртаць атамную энергетыку ў еўразвязе. Я уже по мінулым нашым эфіры заўважыў, што вы прыхільніца пэўным сэнсе атамнай энергетыкі. Слухайце, тут шмат пытанняў да бяспекі, так, гэта насамрэч, але існуюць шмат краін, якія не маюць магчымасці інвеставаць ці развіваць зялёную энергетыку, так як, напрыклад, у Аўстрыі, так, там шмат гідраэнергетыкі, ветравыя гэтыя мельніцы, і гэта вельмі добра працуе, і гэтага хапае для Аўстрыі, каб пакрываць патрэбы ўнутранай у краіне. Але там парадка больш за 90% вырабляецца праз зялёную энергетыку. Але гэта у Аўстрыі ёсць такія рэсурсы, фактычна прыродныя рэсурсы, так, ёсць горы, ёсць рэкі, ёсць палі, дзе ёсць ветра і гэтак далей. І ёсць доступ да фінансавання праз розныя еўрапейскія праграмы, каб павышаць інвестыцыі ў зялёную энергетыку. Але ёсць краіны, у якіх няма ці магчымасці, ну, прыродных такіх магчымасцей, ці няма доступу да гэтых праграм, ці наогуле палітыка, унутраная палітыка краіны не спрыяе таму, каб людзі, бізнес інвеставаў у зялёную энергетыку. І гэта вельмі доўгі час, каб нешта змяніць унутры той ці іншай краіны. Ну і мы ўжо размаўлялі з вами у апошнім эфіры, што я прыхільніца развіцця тэхналогій. За гэтым будучыня, і мы гэта не можам перакрэсліць, адмяніць ці нешта яшчэ. А я б, конечно, хацела жыць у добрай краіне, дзе няма ні атамнай станцыі, нівогуле нічога, толькі сонечныя батарэйкі і гэтак далей. Але ці хопіць гэтага, каб тэхналагічна развіваць краіну у эканамічным сэнсе? На мой погляд, ну, гэта каштуе вельмі дорага. І так атамная энергетыка будзе дазваляць перадольваць вот гэты энергетычны крызіс. А тэндэнцыі я бачу, што гэта ўсё да гэтага і ідзе. І энергія будзе насамрэч галоўнай валютай у будучыні. Таму. Але вось вы кажаце, што ёсць іншыя шляхі, чым ісці зноўку на паклон да Газпрома, умоўна кажучы. Але атамныя станцыі, ну калі мы кажам з нуля,
будуюцца не хутка, сёння на заўтра яны не пабудуюцца. Тыя станцыі, якія былі калісьці пабудаваныя, але потым былі пад ціскам зялёных зачыненыя, іх таксама сёння на заўтра не вернеш да працы. Я ўжо не кажу пра Літву, дзе станцыя, калі не памыляюся, ў Даўгаўпілсе была просто как бы па патрабаванні ізноў жа такі зялёнай Еўропы зачыненая, там яна зараз ввогуле ледзь не знішчаная. Што рабіць? То есть разумела, что можна зараз скласці план і там праз 10-15 гадоў нешта будзе, але трэба сёння. Слухайте, это павінна быць комплексная праца, і тут нельга ўспрымаць мои словы таксама ў дачыненні атамнай энергетыкі вот прям крытычна. Я лічу, што ўсё павінна развівацца, інвеставацца ў роўных умовах і ў роўных аб'ёмах. То бок, калі мы строім атамную станцыю, калі ласка, там за 10 мільярдаў, укладзіце таксама 10 мільярдаў у зялёную энергетыку ў краіне, каб нешта развіваць. Гэта не тое, што гэта адзіны накірунак, але накірунак фінансаваць Расійскую Федэрацыю, пакупаць яе нафту і газ, і потым гэтыя грошы пойдуць на тое, каб спачатку заваяваць Украіну, а потым прыйсці ў Еўразвяз, напасць на Еўропу ці на прыбалтыйскія краіны. Ну, прабачце, я супраць гэтага, таму што гэта бяспека ўсяго Еўразвяза. Мы не ведаем, як будзе складацца і як будзе весці сябе Злучаныя Штаты Амерыкі, таму што будзе адбывацца далей, хто будзе заставацца прэзідэнтам у гэтай краіне, якая будзе палітыка. Яны заяўляюць, што яны хочуць выйсці з НАТО і гэтак далей. Таму тут шмат фактараў, якія будуць паўплываць на тое, як Еўропа зможа ці не зможа забяспечыць сябе бяспеку ад тых краін, якія знаходзяцца на мяжы. І на мой погляд, і Еўразвяз, і ўнутры Беларусі таксама павінны развівацца тыя механізмы, якія забяспечваюць энергетычную бяспеку. Вось нас папраўляюць нашыя гледачы, што Даўгаўпілс гэта Латвія, а атамная станцыя літоўская знаходзілася ў Вісагінасе. Так, сапраўды Вісагінас, я, дарэчы, там быў у 94-м ці 6-м годзе. Выдатны быў невялічкі гарадок, ну ёсць, но праўда станцыі там ужо няма. Аліса, мяне цікавіць вось такі момант. У выпадку зняцця санкцый з беларускага калію і, магчыма, іншых тавараў, што ідуць праз Клайпеду, ці могуць расійскія тавары ператварацца ў беларускія, аля беларускія крэветкі і таксама ісці праз Клайпеду? Можа быць, усё заўгодна. Але Клайпедскі порт на сённяшні дзень ён замясціў увесь тот аб'ём экспарту, які ішоў з Беларусі праз Клайпедскі порт, іншымі таварамі. Магчымасць нарошчваць гэтыя аб'ёмы ёсць, але яны невялікія. Ці могуць ісці расійскія тавары праз Клайпедскі порт? Ну, тут пытанне навошта, таму што ў Расіі ёсць свае порты, і тым больш там высвабадзіцца тыя аб'ёмы экспарту, якія выйдуць беларускія, да, напрыклад, і перанаправяцца ў Клайпеду. Але я хутчэй не чакаю гэтага, таму што пакуль што Літва стаіць на сваім і чётка пазначыла, што іх санкцыйная палітыка ў дачыненні да беларускіх прадпрыемстваў і ў тым ліку да калійных угнаенняў не змяняецца. Яны ўсё разумеюць, што гэта дае таксама валютную выручку Лукашэнку, рэжыму, і дае больш магчымасцей падтрымліваць Расійскую Федэрацыю у вайне супраць Украіны. І гэта датычыцца бяспекі Еўразвяза. Таму я не чакаю гэтага, але калі такое адбудзецца, магчыма, усё. Але тут пытанне навошта, калі ёсць свае порты. Толькі калі еўрапейскі звяз адкрые рынкі сваі, напрыклад, так, для тых тавараў, якія умоўна забараняюцца і расійскія тавары, і беларускія, але пакуль што няма на калійнае угнаенне з Расіі ніякіх санкцый.
Вось працягвае Вера Стараженко пытанне, ці могуць прымусіць Літву адкрыць транзіт беларускіх, ну чытай расійскіх тавараў у Калінінградскую вобласць праз тэрыторыю Літвы. Не ведаю, у якіх кірунках шукаць інфармацыю па гэтым пытанні. Ну, з Калінінградскую вобласць іншым шляхам, апроч як праз Літву, не патрапіць ніякім таварам, ну, там, далёка аб'язджаць усю Скандынавію марскім шляхам. Слухайце, ну тут складана адказаць за палітыкаў Літвы, якія яны будуць рашэнні прымаць, хто на іх мае магчымасць паўплываць, а хто не, праз якія механізмы. Будзе дрэнна казаць пра гэта, калі мы не ведаем насамрэч, што адбываецца ў палітыкі Літвы, я маю на ўвазе, хто на іх можа паўплываць. Але тут больш пытанне пра тое, якія тавары, якія грузы будуць ісці. Калі гэта пытанне харчовых тавараў, тых, што патрэбныя простым людзям, якія жывуць у Калінінградзе, ну, я не бачу тут ніводнай складанасці, чаму яны не могуць ісці туды ў Калінінград праз Літву. По-моему, яны і так ідуць. Вось, яны і так ідуць, а калі рэч ідзе пра іншыя тавары, і потым з Калінінграда, каб імі таргаваць у іншыя краіны, ну тут пытанне не прымусіць, гэта ж палітыка ўсяго еўразвяза. Літва адчыніць дзверы, але еўразвяз і санкцыі застануцца, таму навошта? Ну, вось калі мы кажам пра выкарыстанне клайпедскага порта, у тым ліку і расійскімі там нейкімі там фірмамі, каб гандляваць далей, вось вы сказалі пра тое, што да, ёсць безумоўна расійскія порты, там тая ж самая Усть-Луга, там і ўсё астатняе, але іх зараз добра так Украіна наведала сваімі чароўнымі дронамі, і калі далей так пойдзе справа, глядзіш, ад тых тэрміналаў там у расійскіх партах можа мала што застацца, і таму как бы адзіны шлях менавіта Клайпеда, і тут могуць супасці інтарэсы з аднаго боку Крамля, з другого боку Трампа, ну і Лукашэнкі адпаведна. Ну, гэта складана сказаць і прадказаць, што будзе адбывацца. Мы бачылі, што Трамп спачатку уводзіў санкцыі у дачыненні расійскай нафты, потым здымал гэтыя санкцыі, потым зноў увадзіл гэтыя санкцыі. Ну вось я не магу прадказаць, што будзе адбывацца ў галаве гаспадара Трампа і што ён прыдумае заўтра, ці якое рашэнне палітычнае на палітычным узроўні ён прыме там праз тыдзень ці праз два. Нічога не магу казаць, таму што так можа быць, а можа і не быць, таму што, мабыць, Трамп пасля вырашэння пытанняў на Блізкім Усходзе атрымае нейкую моц і ўпэўненасць у сваёй моцы і пойдзе вырашаць пытанні з Расіі і дапамагаць Украіне. А можа быць і наадварот зусім, таму, ну як тут можна казаць адназначна, што будзе адбывацца? Вось, дарэчы, пра энергетыку і вось там ветракі і ўсё астатнія сонечныя батарэі. Я размаўляў з людзьмі, якія займаюцца, ну, так бы цікавяцца аўтамабільнай тэматыкай у Еўропе, і яны кажуць, што вось гэтае захапленне электракарамі, электрамабілямі, яно ўжо адышло. Пагуляліся і зразумелі, што не вельмі гэта і ну такое, што вялікая будучыня за гэтымі, і вяртаюцца, ну там ці вяртаюцца, ці больш зараз укладаюцца ў развіццё на вось гэта на вадародныя такія рухавікі, вадароднае паліва. А у Беларусі, і вось вы гэта адзначылі, чыноўнікі хваляцца ростам колькасці электракараў. Адстаём, не паспяваем за вось новымі тэндэнцыямі, ці гэта ў Еўропе нешта чудзяць, і потым ізноўку вернуцца да электракараў? Так, сёння побачила гэту цудоўную навіну пра электракары, што колькасць электракараў у Беларусі расце, і ўжо амаль 54 000 гэтых электракараў на сённяшні дзень у Беларусі, і амаль што 2200 гэтых станцый зарадных для электракараў. Так вось, я паглядзела для параўнання, што адбываецца ў Аўстрыі. У Аўстрыі на сённяшні дзень амаль што 270 000 электракараў і амаль што 37
ці 38 тысяч гэтых станцый зарадных. То бок гэта вялікая розніца, таму што ў Беларусі, напрыклад, там на адну станцыю прыходзіцца больш за 20 машынаў, у Аўстрыі там 7 ці 8 машын на одну станцыю. Больш таго, тут пытанне, так, расце колькасць электракараў, але на сённяшні дзень, каб нарошчваць гэтую колькасць электракараў унутры краіны ў Беларусі, няма ніводнай праграмы, якая б стымулявала гэта. Таму што, напрыклад, у Аўстрыі сёння існуе шмат праграм, калі ты, напрыклад, пакупаеш новы электракар, ці электракар, які там не старэйшы за некалькі, там, за определенную колькасць гадоў, ты атрымліваеш ад 5 до 7 тысяч еўра обратно. То есть тебе плаціць дзяржава за тое, што ты купіў электракар. І запраўка, насамрэч, зарадка гэтага электракара каштуюць шмат танней, чым пакупаць бензін. У Беларусі няма такіх праграм, акрамя таго, што покупаеце джылі ці нешта там яшчэ у прымусовым парадку для розных чыноўнікаў і дзяржпрадпрыемстваў. Таму тут пытанне, наколькі развітая інфраструктура, таму што адна справа, калі ў цябе 2200 гэтых станцый, і з іх 200 толькі па ўсёй краіне, 2000 стаіць у Мінску, а астатнія гарады не маюць ці нейкія насельніцкія пункты. І калі ў цябе няма ніякіх стымулаў пакупаць гэтыя электракары, акрамя вот такіх прамысловых праграм, як у джылі. Таму гэтыя цифры добрыя, лічбы, што яны ёсць. Гэта добра, што расце колькасць. Але вот тыя амбіцыёзныя планы, каб было 200 тысяч аўтамабіляў, электракараў да 2030 года, гэта, я лічу, не вельмі рэалізуема, калі няма ніякіх стымулаў для гэтага. І інфраструктура развіваецца не так хутка, як гэта патрэбна для таго, каб нарошчваць колькасць электракараў. Ну так, да, гэта по прынцыпу тое ж самае, што давайте пераязджайце з вялікіх гарадоў у малыя ці ў вёскі, у аграгарадкі, і здавалася б, чаму б і не, але калі там няма ніякай інфраструктуры, то как-то вот и не вельмі и знікае жаданне. Я хотел бы вернуться до тэмы санкцый, але ўскосна. Вот шмат размоваў про тое, працуюць санкцыі ці не працуюць, б'юць яны по рэжыму ці не б'юць. І я захацеў бы звярнуцца да інтэрв'ю Лукашэнкі, вось апошняга, Russia Today, і яго словаў пра вялікую сделку з Трампам, дзе ён кажа про тое, што там санкцыі, зняццё санкцый, там палітвязні, это ўсё как бы яно будзе, але гэта дробязі, не гэта важнае. У нас там іншае зусім у нашай вялікай сделцы, бігдзіле гэтым. І ты думаеш, калі санкцыі, якія, мы разумеем, що яны толькі робяць мацнейшымі і гэтак далей, але вельмі хацелася б іх зняць. І калі гэта не санкцыі, то што ж там стаіць на кону? Не ведаю. Вот нарэшце шчыра адказала. Шчыра не ведаю. Адзінае, што там можа быць, гэта інвестыцыі ў нейкія калійныя камбінаты, як ён, Нежанскі камбінат. Так. Нетры Нежана. Вось. Але Лукашенко прапануе яго за 3 мільярды даляраў. Але яго кошт насамрэч зусім танней ён павінен каштаваць. Гэта першае. Па-другое, які інвестар пойдзе ў Беларусь сёння інвеставаць, напрыклад, даже гэта, калі гэта 1 мільярд даляраў. Калі ў цябе няма ніякіх умоў, каб абараняць свае інвестыцыі, абараняць свае правы як інвестара ўнутры краіны. Калі ты ведаеш, што за апошніх 5 гадоў літаральна знішылі ўвесь прыватны бізнес і прадоўжваюць гэта рабіць,
калі ты ведаеш, што Беларусь дапамагае Расіі вайне супраць Украіны, і сёння-заўтра Украіна можа пачаць адказваць і адказваць па Беларусі, таму што калі будзе у Украіны рашэнне нейкія бамбіць заводы, якія вырабляюць нешта для расійскага ВПК, ну так і Украіна гэта пачне рабіць, што тады пачнецца в Беларусі. І вось гэтыя пытанні, яны ж вельмі важныя для любога інвестара. Будь то сям'я Трампа, ці нейкія знаёмыя, ці нейкія яго партнеры по бізнесу і гэтак далей, каму ён можа прапанаваць гэты нежанскі камбінат. Яны ж супакоюць усіх інвестараў, наколькі гэта бяспечна інвеставаць у тую ці іншую краіну, у той ці іншы бізнес. Гэта рызыкі тваіх інвестыцый. Таму ну, я, шчыра кажучы, не ведаю, якая там можа быць яшчэ big deal, акрамя таго, што Лукашенко прапануе гэты нежанскі камбінат за $3 мільярда, который нікому не нужен за гэтыя грошы. Ну тут правда ёсць некалькі момантаў, безумоўна, мы тут зараз можам разважаць, што ж ён там насамрэч напрыдумляў, намуціў, што там можа быць такое, а можа насамрэч нічога-то і няма. А ўсё вот тое, пра што і казалі, зняццё санкцый, там банкі, калійка, там ўсё астатняе, пра што і казалі, і ўсё. А гэта просто пыл у вочы, што я вот такі вот тут так, гэта можа быць такая гульня, паказуха на тэлебачанні, дзе-то ў інтэрв'ю, тым больш расійскаму каналу, таму што я думаю, што Лукашенко зразумеў, што ты тое зняццё санкцый, якое адбылося са стороны Злучаных Штатаў Амерыкі, ну гэта ж, ведаеце, толькі Белінвестбанк, так, з яго знялі санкцыі, не знялі, але выдалі гэтую ліцэнзію 14-ю, якая дазваляе праводзіць транзакцыі. Але якія транзакцыі, калі ты не маеш магчымасці транспартаваць гэтую нафту туды, нафтакалійныя ўгнаенні туды, куды патрэбна. То есть гэта такая шырма, якая, ну, вроде бы показывае, што з цябе знялі санкцыі, але ты не атрымліваеш грошы. Ты не можаш іх пакласці ў кішэню. І на дзеле пра гэта забываюць, і у цябе няма гэтага эканамічнага эфекту, які ты жадаў, каб ён быў. І Лукашенко можа прыдумваць тут што заўгодна, каб не выставіць сябе там не то чтобы дураком, а каб не выставіць сябе, што яму вот сказалі, паабяцалі зняць санкцыі, але на практыцы гэтай эканамічнага эфекта мае, на жаль, не ў тым, не так паўплывае з эканамічнага пункту гледжання на папаўненне беларускага бюджэту. Ну, ці можа тут не ў Беларусі справа, а у это самае свадьба ў Малінаўцы, да? Залаты запас пана Атамана, дзе там пад небяспекай зараз там у Амане ці дзе там знаходзіцца, ну, а можа яшчэ і падбіраюцца якія-небудзь следчыя органы амерыканскія да гэтых схованак яго. Ну і вот табе big deal, дадуць магчымасць гэта ўсё некуды там перавесці, схаваць. Гэта цікавая ідэя, я не думала аб гэтым, але так, вельмі цікава, і, мабыць, так і будзе, хто ведае. Наўрад ли мы даведаемся, але калі журналісты, незалежныя журналісты зробяць нейкае расследаванне на гэтую тэму, так будзе цікава. Але паглядзім, што будзе адбывацца. Про інвестпраекты. Вожык Патрыёт піша: апошнімі днямі была заява, што беларускай сельскай гаспадаркай вельмі зацікавіліся узбекскія прадпрымальнікі. Гэта можа быць сапраўдны інвестпраект ці зноўку шырма для схематозаў, як з сірыйцамі? Ну, гэта можа быць жах, напрыклад. Ну, канешне, перш за ўсё думкі пра тое, што гэта, па прыкладу, з сірыйцамі, нейкія інвестыцыі. Ну, якая гаспадарка будзе цікавіць кого? Узбекаў? Узбекаў. Калі у іх ёсць свае магчымасці весці сельскую гаспадарку, это перш за ўсё, а па-другое,
якая карысць будзе ад гэтага для Беларусі? Таму што хутчэй за ўсё гэта так, нейкая шырма, будуць укладацца грошы, куды яны пойдуць, незразумела, што беларусы атрымаюць ад гэтага, таксама незразумела. І тут праблема ў тым, што давера да гэтай палітычнай сістэмы, да рэжыма Лукашэнкі няма ўвогуле. І таму, калі гавораць пра тое, што прыйдзе нейкі інвестор, нешта зробіць, ну няма давера, даже, мабыць, у гэтых інвестараў нейкія, ведаеце, жаданні, добрыя жаданні для дачынення Беларусі. Але вот я упэўнена, што Лукашенко сядзіць і прапануе ім нейкія схематозы гэтым узбекам, каб яны укладалі грошы кудысьці, таму што ну няма даверы да яго, ён уже рабіў гэта шмат разоў. Сколькі інвестпраектаў мы бачылі, адні вон цэментныя заводы стаяць, інвестпраекты, і жруць грошы з дзяржаўнага бюджэту замест таго, каб яны пайшлі на сацыяльную палітыку, напрыклад. Ну і на завяршэнне нашай праграмы давайте звернемся ўсё ж таки да нашай любімай тэмы курса валют. Ну, але пачнем мы с навіны, сённяшняй навіны, што з 23 красавіка у Беларусі ўведзены новыя абмежаванні для насельніцтва і сярод іншага забаранілі займы паміж фізліцамі у валюце. Гэта ну как бы ну нічога такого асаблівага, ці гэта пра нешта сведчыць? Ну, слухайте, гэта можа быць наўпрост сістэмная праца па дэвалютызацыі ў краіне, таму што з аднаго боку, так, беларусы больш здаюць долараў, то есть зараз попыт на даляры ніжэй, чым прапанова на рынке, і курс праз рынок фармуецца, і гэта вельмі важна, але тут ёсць шмат фактараў, напрыклад, тое, што зараз будзе інфляцыя, яна будзе разганяцца, таму што кошты на мировом рынке на ўсе тавары будуць расці з-за таго, што кошты на лагістыку растуць, тым больш на харчовыя тавары. Гэта будзе складана для беларусаў унутры краіны, то есть інфляцыя будзе павялічвацца. З іншага боку, таксама у нас атрыцательнае сальда, мінусовая па знешняй тарговлі таварамі, і тут гэта ўжо тэндэнцыя не першага года, і гэта тэндэнцыя толькі нарастае. Вось, і што тое, што зараз адбываецца, тыя меры, складана сказаць, чаму менавіта зараз і чаму чыноўнікі прымаюць такія законапраекты, але гэта можа быць такі крок, які дазваляе усё менш выкарыстоўваць валюту, так? Спрыяе таму, што людзі менш і менш выкарыстоўваюць валюту. Але тут іншае пытанне. Ці змене гэта сітуацыю наогул у краіне, таму што ўсё роўна беларусы ўсё лічаць у далярах. Кошты на машыны, кошты на кватэры, бізнес і гэтак далей. Усё пералічваецца ў далярах. Неважна, ці выкарыстоўваюць яны гэтыя даляры, ці храняць яны гэтыя даляры у кішэнях, ці ў банкі, ці дзе-небудзь яшчэ. Мы бачым, што беларуская фінансавая сістэма, то бок банкі, яны не прымаюць уклады ў валюце, ці прымаюць вельмі нізкі працэнт, уклады і дэпазіты у беларускіх рублях, яны больш выгадныя у параўнанні адсоткаў, але, канешне, інфляцыя з'едае ўсе гэтыя адсоткі, таму я б не прапанавала беларусам храніць деньги ў банке. То бок тут вялікае пытанне даверу да сістэмы наувогуле, таму што як толькі будзе зноў адкрытыя межы, зняты санкцыі і пойдзе вялікі попыт на тавары імпартныя, гэта адразу вярнецца гэты попыт на даляры і так далей. Плюс гэта датычыцца таксама нашай
эканамічнай залежнасці ад Расіі, і мы бачым, што зараз адбываецца з расійскім рублём. Гэта таксама гэта паслядоўныя такія наступствы таго, што расійскі бюджэт атрымлівае грошы, больш грошай за нафтапрадукты і нафту сваю. Вось. І тое, што наогуле долар зніжаецца як мировая валюта. Вось. Таму гэтыя тэндэнцыі яны адбываюцца і таксама ў Беларусі і будуць далей адбывацца, таму што ў нас вельмі вялікая залежнасць ад Расіі зараз у знешнім гандлі. Такім чынам, вось калі вяртацца, калі, скажем, мы абмяркоўвалі вось тэму магчымага вот курсу валют там праз пэўны час, там напрыканцы мінулага года ці нават на пачатку гэтага года, то гучалі словы пра тое, што ну вот дзесьці там летам, а то можа у другой палове там долар будзе 3,5, там дзесьці там вот так гучала, там нават там 3,7, то, ну, безумоўна, пра вайну в Іране ніхто тады і падумаць не мог, пра праблемы з нафтай і, адпаведна, з палівам таксама ніхто падумаць не мог. Але калі глядзець на тое, што, вось, да прыкладу, на таргах 22 красавіка на беларускай валютна-гандлёвай біржы курсы долара і еўра былі на мінімуме за 3 гады. То бок можам казаць, што ну вот зараз троху там штосьці зменіцца, ізноўку гэтыя арэлі пойдуць у другі бок, ці гэта ўжо прыкмета таго, што менавіта курсы, ну як мінімум долара з-за вот гэтай сітуацыі агульнай, яны сапраўды пайшлі ўніз, і гэта ўжо будзе такая пастаянная велічыня. Я не думаю, што гэта будзе пастаянна, тым больш зараз мы пабачым, як інфляцыя будзе паўплываць на тое, што адбываецца ў Злучаных Штатах Амерыкі, таму што стаўкі ФРС заўсёды падымаюцца, калі расце інфляцыя, а калі падымаюцца стаўкі ФРС, тады інвестары пераводзяць свае актывы ў даляры, да, ці у бумагі Злучаных Штатаў Амерыкі. І тады расце попыт на амерыканскую валюту, і гэта умацоўвае долар. Тады мы можам пабачыць умацаванне долара. То бок тут ёсць тыя фактары, якія могуць не тое зрабіць пастаянным гэтую тэндэнцыю, а наадварот змяніць гэтую тэндэнцыю. Ну і на завяршэнне вы сказалі пра тое, што вот все ж таки калі санкцыі адменяцца, межы адкрыюцца там і гэтак далей, вернецца ну как бы патрэба просто у валюце ў беларусаў, каб ездзіць за мяжу. А вы бачыце да гэтага тэндэнцыі, што можа вось гэта ўсё бліжэйшым часам адбыцца, таму што калі пачаліся вось гэтыя зняцці там, скажем, амерыканскія санкцыі з калійкі, ўжо пачаліся разговоры, вот хутка там з Літвой наладзяцца адносіны, пойдзе калій, пусцяць краўцоўкі, якіх назвалі гэтыя цягнікі Мінск-Вільня і гэтак далей. Але бачым, што не. Ні табе краўцовак, ні табе адкрытых межаў і ўсяго астатняга. На жаль, я бачу іншае. Я бачу, што чым далей мы ідзем, тым больш мы бачым ваенных канфліктаў у розных краінах свету, і гэта заўсёды пытанне бяспекі. А калі паўстае пытанне бяспекі, гэта зачыненыя межы. І гэта, на жаль, гэта залежыць перш за ўсё ад палітыкі тых краін, якія зачыняюць гэтыя межы, і ў іх ёсць права на гэта, таму што яны абараняюць сябе. І вось што будзе адбывацца далей з вайной ва ўкраіне, ці будзе Беларусь больш удзельнічаць у гэтай вайне не толькі праз прадпрыемства ў ВПК і выпрацоўку нешта для ВПК, а, напрыклад, ці пойдуць войска зноў праз Беларусь і гэтак далей. І ад гэтага будзе залежыць, перш за ўсё, ці будуць адчынены межы.
Таму тут складана сказаць, і я бачу іншую тэндэнцыю. Я бачу, што ідзе эскалацыя гэтай сітуацыі, што будзе нешта адбывацца. Я вельмі спадзяюся, што я буду не права, што я памыляюся, таму што я хачу, каб былі межы адкрытыя. Я хачу, каб больш беларусаў мелі магчымасць ездзіць у еўразвяз, бачыць, як людзі жывуць пры дэмакратыі, таму што гэта насамрэч паўплывае на іх думкі, на тое, як яны ставяцца да еўразвяза, да еўрапейскага выбару. Вось. І гэта вельмі важна. Але я бачу іншыя тэндэнцыі ваенізіраваныя, можна так казаць, тэндэнцыі, і яны не толькі датычацца Беларусі, яны датычацца ўсіх краін, тым больш краін еўразвязу, якія павышаюць бюджэты да 2027-2029 года на абарону ў разы, яны нарошваюць моц ваенную і гэтак далей, то бок гэта не проста так усё. Дзякуй вялікі. На сёння мы развітваемся с спадарняй Алісай, тым больш што ўсё сёння ў яе быў складаны эмацыйна і інфармацыйны дзень, толькі што скончыліся яе дэбаты с Коласам, прадстаўніком спіса Ваш голас. Ну вось адстаяла гонар еўрапейскага выбару па выніках галасавання спадарня Аліса, і працягвае адстаиваць сваю экспертнасць у наших эфірах. До наступной сустрэчы. Подписывайтесь на социальные сетки, на YouTube канал спадарні Алісы. Ну и безумоўно, калі ёсць у вас такая патрэба и необходимость, можете поцікавіцца и записаться, ну прынамсі подать заявку на удзел у яе школе. Так, дзякую всем. Спасылочка таксама на школу будзе у нас у каментатарскай. Заходзьте, глядзіце, подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.